дзе адбываюць пакаранне дзеці ў беларускіх турмах. Па дадзеных дэпартамента выканання пакаранняў за 2023 год каля 200 падлеткаў знаходзяцца ў месцах няволі і адбываюць там пакаранні за злачынствы. Нам вядома, на канец 23 года 11 хлопцаў, якія на момант затрымання былі непаўнагадовымі і былі пазбаўленыя волі праз палітычны пераслед. У красавіку 2024 года на прапагандысцкіх каналах выйшла перадача, дзе расказваецца, што было затрымана 7 маладых людзей ва ўзросце 16 год. Ім інкрымінуецца стварэнне і дзейнасць ад імя тэрарыстычнай арганізацыі і другі артыкул здрада радзіме. Па гэтай справе затрымана 7 маладых людзей, 3 з іх дзяўчыны. Пенітэнцыярная сістэма ў Беларусі мае некалькі месцаў утрымання падлеткаў, якія зрабілі злачынства. Для хлопцаў гэта ІК-2 у горадзе Бабруйску, а для дзяўчат гэта ІК-4 на тэрыторыі жаночай калоніі пад Гомелем. Таксама па дадзеных дэпартамента выканання пакаранняў на канец 2023 года у жаночай калоніі утрымліваецца каля 10-20 дзяўчат, якія зрабілі правапарушэнні, а большасць з іх гэта парушэнні па наркатычных артыкулах.